забіраўся на дзівосы вёскі Дудаковічы. За мной? Вось гэтае паважанае панства вёска Дудаковічы, яна вельмі старажытная, праўда вам кажу. Яна ўпершыню ў летапісах вось узгадваецца яшчэ аж на самым пачатку 16 стагоддзя. Я нават болей дакладней скажу, што ў 1506 годзе. Во як. І належалі тады вось Дудаковічы такому мясцоваму беларускаму князю, якога звалі Іван Дуда. І вось гэты Іван Дуда, ён паходзіў са старажытнага роду, з роду друцка-горскіх. І вось гэты Іван Дуда, ён і даў назоў гэтай вёсцы ад свайго прозвішча Дуда, Дудаковічы. І вось расказваць, паважанае панства, што гэты вось князь Іван Дуда, ён быў такі шчыры беларус. І таму паселішча гэтае ён назваў там не Дудакова і не Дудакоўск, а чыста так па-беларуску Дудаковічы. І вось дзякуючы гэтаму Івану Дудзе Дудаковічы сталі пазней цэнтрам маёнтка, а пазней яшчэ і сталі цэнтрам Дудаковічскага княства. Разам з Іванам Дудою, панове, тут вось у Дудаковічах уладарыў і ягоны родны брат, якога звалі Зміцер Дуда. І вось гэты Зміцер, кажа, так, як і брат Іван, быў шчыры беларус. І не аднойчы вось разам са сваім войскам хадзіў вось бараніць тут межы Велікакняства Літоўска ад маскоўскіх набегаў. І аднойчы, панове, ён патрапіў у маскоўскі палон, вось Зміцер. І патрапіў у гэты палон, і там дзесьці і прапаў. Вось сюды ў Дудаковіч ён больш не вярнуўся. А праз некалькі гадоў пасля смерці Зміцера памёр і брат Іван. І вось у Дудаковічах засталіся толькі іхнія жонкі, дзве ўдавы. І вось гэтыя дзве ўдавы сабралі тут, значыцца, недзе тут на грудзе савет і пачалі вось вырашаць, як жа падзяліць ім гэтую вёску Дудаковічы. Ну і на гэтым вось савеце тут, панове, яны вырашылі так, што жонка Змітра разам з дзецьмі забірае сабе вось мядовыя даніны гэтыя ўсе і атрымлівае доступ да бабровых гоняў, ну там, дзе баброў лавілі. А калісьці ж бабровыя футры, паважаныя, ды шапкі, гэта ж добрая капейчына была, добры заробак. Ну, а значыцца, маёнтак гэты Дудаковічы уже заставаўся жонцы Івана, Настасі, разам з дзецьмі. І вось тут, панове, пачалі кіраваць, значыцца, гэта Настасья Дуда разам са сваімі двумя сынамі і дачкой. У іх былі два сыны, значыцца, Іван, Хведар і дачка Аўдоцця. Ну і вось, панове, значыцца, ад гэтай вёскі Дудаковічы гэтых хлапцоў князёў звалі ўжо не князі Дуды, а князі Дудакоўскія. І вось так здарылася, панове, што гэтыя два хлапцы вось Дудакоўскія, яны не пакінулі пасля сябе нашчадкаў. І вось на іх, кажуць, і згас гэты старажытны род друцкіх Дудакоўскіх. А сам вось гэты маёнтак Дудаковічы перайшоў да іхняй жа сястры Аўдоцці.
гэта, панове, Аўдоця Дудаковская пабралася шлюбам з такім шляхцічам Храптовічам. Значыцца, і ў іх тут нарадзілася дачушка, якую назвалі Богдана. Ну, што значыць «Богам дадзеная». Расказваць, значыцца, што гэтая Богдана была неверагоднай прыгажосці. Ну, такая прыгожая дзяўчына, яшчэ да ўсяго даўбак она была і вельмі добрая, і вельмі шчырая такая. Ну, і вось аднойчы да іх сюды завітаў такі, значыцца, Анікей Гарнастай. І вось, кажуць, як такі гэты Анікей убачыў Богдану, закахаўся ў момант. Ну, па-іншаму не магло быць такую прыгажосць. Ну, і адразу сказаў: вось хто народзіць мне нашчадкаў, вось хто мне хлапцоў народзіць. І прапанаваў Богдане адразу ж руку і сэрца. Тая дала згоду, і яны пажаніліся. Хаця злыя языкі, ось, панове, тыя казалі, што Гарнастай Анікей звярнуў увагу не на прыгажосць Богданы, а на яе багацце. О, ну, уявіце сабе, ось, адна дачка ў бацьку, у пасах Дудаковічы, у пасах разам з Дудаковічамі пчолы, бабры, во як, панове. Ну, як яно было, я не ведаю, але вось разам з пасагам, вось Дудаковічамі, а Гарнастай атрымаў тут вось і права, значыцца, на засяленне гэтага мястэчка, таксама права на вядзенне гандлю тут і пабудову тут карчмы. Анікей Гарнастай, панове, тут жыў моцна, сеяў на палях збожжа, складаў яго вось у пагрэбах, ставіў брагу, гнаў гарэлку, прадаваў у карчме і грошы маў добрыя з гэтага. Ну, адным словам, нядрэнна яму тут было. Адно вось што было дрэнна, панове, дрэнна было тое, што Богдана не нарадзіла яму хлапцоў. Заставаўся ён без нашчадкаў. Правда, вось Богдана гэта ўжо другая жонка была ў Анікея. Першая жонка гэта была Настасья Грамыка, во. І з ёй быў сын у яго, Федэрык, але той памёр яшчэ не жаніўшыся. Вось, і вось Богдана яму не нарадзіла хлапцоў, і памёр Анікей, не пакінуўшы па сябе нікога з нашчадкаў. І вось Дудаковічы перайшлі да яго стрыечных братоў, а тыя ўзялі і прадалі гэтае вось мястэчка самому Льву Сапегу. Пры Льву Сапегу, панове, Дудаковічы гэта было ого-го, якое месца, не раўня сённяшнім гарадам. Во як я вам скажу. І аднойчы зімою праз Дудаковічы праязджаў такі хлапец Тамаш Макоўскі. Вось на такіх санках, мусіць, ехаў. А можа, і на іншых. Ну, справа не ў гэтым. Справа ў тым, што гэты Тамаш Макоўскі, ён пазней склаў мапу Вялікага княства Літоўскага. Во як! І на гэтай мапе ён пазначыў Дудаковічы як мястэчка. А гэта значыць, што жыхары Дудаковічаў займаліся тут не толькі сельскай гаспадаркай, а тут яны займаліся рознымі рамёствамі і вялі гандаль. Ну, а вось у другой палове ўжо 17 стагоддзя, паважанае панства, значыцца, вось гэты маёнтак Дудаковічы становіцца царкоўнай уласнасцю. Во як. Як да царкоўнікаў патрапіў гэты маёнтак, я не ведаю. Ну, можа, сапегі прадалі, а можа, падаравалі, Бог я знае, невядома. Вось вядома толькі тое, што гэта, значыцца, становіцца ўладанні каталіцкага манаскага ордэна дамініканцаў. І вось гэта дамініканцы-манахі ў 1701 годзе, вось тут недзе, будуюць кляштар, кляштар дамініканцаў, а пры кляштары вучэльню. І ў гэтай вучэльні вучаць дзетак грамаце. І вось гэта вучэльня, гэта не была проста нейкая такая пачатковая школка, дзе вучылі толькі чытаць і пісаць. А тут вывучаюць яны розныя мовы. І вось дзеці тут наваколля, яны валодалі лацінскай мовай, нямецкай мовай, польскай і французскай. От так. Але вось у другой палове 18 стагоддзя, паважанае панства, вось у 1772 годзе адбыўся першы падзел Рэчы Паспалітай. І вот тут, панове, ўжо так дровы секлі, што трэскі ляцелі вакол, па ўсім наваколлі. Дудаковічы ўвайшлі ў склад расійскай імперіі. Ну і Кацярына II тады яшчэ дазволіла вось дамініканцам застацца пры кляштары і дазволіла, каб і вучэльня тут была.
Але ёй не падабалася, што вось беларускія дзеці вось вывучаюць тут шмат моў, і яна забараніла гэта ўсё. І дазволіла толькі тут дзяцей вучыць чытаць і пісаць. Але дамініканцы вось не хацелі згаджацца з тым, каб вось мясцовыя дзеці не атрымлівалі вышэйшую адукацыю. І вось быў такі дамініканец Антоній Арэхаўскі, і ён разам з беларускім епіскапам Богушам Сестранцевічам пачалі пісаць лісты да Кацярыны II, каб тая дазволіла вось тут, у Дудаковічах, адчыніць вышэйшую навучальную установу. Але Кацярына II адмовіла ім, сказала: «Пейце, хлопцы, вадзіцу з крыніцы і забудзьцеся пра вышэйшую адукацыю». Вышэйшую навучальную установу ім адкрыць тут не ўдалося аднавіць, але затое ў 1824 годзе дамініканцам удалося тут пабудаваць новы мураваны касцёл. Касцёл быў асвечаны епіскапам Сестранцевічам у гонар Пресвятой Багародзіцы Ружанцовай. І вось, значыцца, касцёл гэты быў унутры размаляваны і меў арган на 6 галасоў. Але вось пасля паўстання шляхецка 1830-31 году за тое, што вось дамініканцы падтрымалі паўстанцаў, вось тут у Дудаковічах, гэта, значыцца, кляштар дамініканцаў быў зачынены. Тады ж была зачынена і вучэльня вось гэтая. Ну, а сам касцёл вось мясцовы быў перароблены пад праваслаўную царкву. Вось монахаў адсюль выгналі дамініканцаў, касцёл быў перароблены пад праваслаўную царкву, але мясцовыя жыхары недзе на працягу 20 гадоў вось супраціўляліся пераходу ў праваслаўе. Што такім тут не рабіў вось царскі ўрад? І вось тады было вырашана увесці сюды войскі, і самых такіх шчырых каталікоў забралі. Гэта быў тут такі Іван Руляка і Аўгусцін Якубаў. І вось гэтых двух дзядзькоў завезлі ў Копысь, у турму, але і там яны адмовіліся прымаць праваслаўе. І тады іх аддалі вось на такое перавыхаванне. Іх аддалі ў праваслаўны манастыр, чтобы вось пад Чэрыкавым адбываліся гэтыя ўсе падзеі ў 1853 годзе. А роўна, паважаныя, праз 10 гадоў пасля вось гэтай падзеі тут адбыліся новыя падзеі. Якраз ішоў 1863 год. На Беларусі пачалося нацыянальна-вызваленчае паўстанне, папераду якога ішоў Костусь Каліноўскі. І вось паўстанскі атрад дзейнічаў адзін і вось тут, на Кругляншчыне. Атрад гэты зваўся атрад Чарнаруцкі. Атрымаў назоў ад фальварка Чарнаручча, дзе быў створаны. І вось камандаў гэтым чарнаруцкім атрадам такі афіцэр Адленскі, па мянушцы Антоній. Налічваў вось атрад Адленскага, кажуць, больш за 500 самых сапраўдных патрыётаў бацькаўшчыны Беларусі. І вось недзе ў такі вось зімовы часак сёння вось гэты атрад увайшоў вось сюды, у Дудаковічы. І вось тут, на галоўнай плошчы, сабраўся весь народ Дудаковіч, і перад імі, значыцца, пачаў выступаць камандзір атрада Адленскі. Ён зачытаў маніфест паўстанцаў, а таксама выступіў з добраю прамовай, якой сказаў, што мы выступаем за вас, за мужикоў, за сялян, каб вы жылі нашмат лепей, чым жывеце зараз. Але тут ужо жылі не тыя людзі, панове. Тут ужо жылі не тыя людзі, што адстойвалі сваю веру, не тыя людзі, што вучыліся ў кляштары дамініканцаў. Тут ужо было вельмі шмат прыезджых, кажуць, рознай навалачы. І гэтай навалачы было ўсё роўна, за што выступаюць гэтыя паўстанцы. І вось тут, у Дудаковічах, паўстанцаў не падтрымаў ні адзін чалавек. Калі паўстанне было задушана, то па лесе яшчэ хадзілі шмат паўстанцаў. І вось мясцовыя жыхары вось адсюль Дудаковічаў хадзілі і лавілі гэтых паўстанцаў і здавалі іх царскай уладзе за нейкі там мяшок бульбы. А за гэта царская ўлада ім давала сярэбраныя медалі. Ну і вось пазней жа царскі ўрад вырашыў, каб нічога тут ужо не нагадывала пра касцёл, пра дамініканцаў. Было вырашана той касцёл, які быў перароблены пад праваслаўную царкву, і яшчэ рысамі сваімі нагадваў касцёл. Было вырашана яго разабраць і на тым месцы пабудаваць новы праваслаўны храм. У
компанії МТС, панове, з'явився новий тарифний план, який зветься «Видатний». І на гэтым плане розмови унутры сетки бесплатные, а звонки на інші сетки Беларусі каштують усяго тільки 60 белорусских рублёў. Ходячи вось по вёсачцы, панове, я заўважыў, што мясцовыя жыхары тут вельмі любяць птаства рознае, як свойскае, так і дзікае. І вось для дзікіх пташачак яны робяць вось такія тут шпакоўні. І тут шпакоўняў такіх я налічыў, ну, мо, штук 100. Вояк. І тут яны розныя ёсць. Ёсць квадратныя, ёсць круглыя, а ёсць нават трохпавярховыя. І вось на месцы старога касцёла пачалі будаўніцтва новай праваслаўнай царквы ў візантыйскім стылі. І вось царкву гэтую будавалі 6 гадоў. І асвечана она была ў 1869 годзе ў гонар Пакрова Пресвятой Багародзіцы. І набажэнствы ў гэтай царкве ішлі аж да таго часу, пакуль не здарылася рэвалюцыя 17-го году. А калі, панове, пасля рэвалюцыі сюды прыйшлі бальшавікі, то яны пачалі зачыняць усе храмы, а святароў ці расстрэльваць, ці ссылаць у лагеры. І вось тады ж у 30-е гады быў зачынены і вось гэты храм. І тут зрабілі зернесховішча. І зернесховішча было аж да 60-х гадоў мінулага стагоддзя. Пакуль не пацёк вось дах, а рамантаваць яго ніхто не стаў. Так царква засталася стаяць пустая і развальвацца. Толькі ў 90-х гадах мінулага стагоддзя, калі цэрквы пачалі вяртаць людзям, мясцовыя жыхары вось захацелі свой храм аднавіць, адрэстаўраваць. І дзеля гэтага сабралі нават грошы. Але гэтыя грошы кудысьці зніклі, разам з імі знікла і надзея на аднаўленне храма.
вось мясцовыя жыхары мне тут распавялі, што, кажуць, вось тут ёсць падземны ход, што тут абвалілася зямля, і ўсе ўбачылі нейкі лаз, які вёў проста ў лес. І тут гэта месца засыпалі пяском, каб ніхто не лазіў. А яшчэ вось тут таксама ляжала вялізная чугунная пліта, і на гэтай пліце было нешта напісана. Але вось піянеры напрыканцы мінулага стагоддзя яны ўзялі гэту пліту, разбілі на часткі і здалі на металалом. Вось калісьці, паважанае панства, нехта з разумных людзей сказаў, што жыццё – гэта вось рух, гэта шлях. Вось я і рухаюся вось сваім шляхам падарожніка. І зараз вось Дудаковіч іду ў новае падарожжа. І вам, паважанае панства, жадаю больш падарожнічаць і даведвацца новага аб сваім родным беларускім краі. Да пабачэння!